У мяне ёсць вось такая вінтажная мыльніца, я яе абажаю і таму карыстаюся цвёрдым мылкам. А так як я люблю рабіць усё цікавае, то ў мяне мылка, яно заадно і мачалка. Дарэчы, вельмі зручна з такімі штукамі хадзіць, напрыклад, у басейн. Менш рэчаў з сабой трэба браць. Той працэс, которым мы зараз зоймемся, называецца лямцаванне, альбо больш звыклае слова валянне. Для гэтага нам спатрэбіцца воўна, вось яна такая часаная, прыгоженькая, каляровенькая. Вось, і зробім такую абгортачку для мыла. А ўвогуле рамясло, которое займаецца воўнай і лямцаваннем, называецца шапавальства. І некаторыя віды шапавальства нават унесены ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны Беларусі. Шапавалы яны валялі лямец і з лямца рабілі ў асноўным шапкі і валёнкі. Але я не такая дасведчаная шапавалка, таму спынімся проста на кавалачку мыла. Воўну трэба вось так расцерабіць у тоненькую такую павуцінку фактычна і не рэжуць ніколі воўну, а толькі адрываюць, выцягваюць вось так валокны. Будзем высцілаць гэтую павуцінку на клеёначку розных колераў, каб былі прыгожыя палосачкі ў нас. Тоненька расцягваем і фарміруем такі дыванок. Вось так. Чым танчэй мы расцягнем воўначку, тым больш такімі акварельнымі літаральна будуць узоры у нас на гатовым мылку, на гатовым дываночку, на гатовай мачалачцы. Зараз вось сюды я пакладу кавалачак мылка і загарну у такую сваю павуцінкавую коўдрачку. Это можа быць пакуль не вельмі шчыльна, вось так. А далей трэба абмакнуць гэтую штуку ў вадзічку, вось яна ў нас. І памыліць вось так у ручках. Калі мы пачынаем вось так мыліць, на валокнах раскрываюцца вось гэтыя цыбулінкі, як на валасах, так? І пачынаюць чапляцца адна за адну. Таму зараз нам проста даволі доўгі час трэба вось так памыліць мылка, каб усе гэтыя штукі шчапіліся. А пасля мы возьмем вось такую пупырчатую плёнку і будзем рабіць тое самае, але ўжо на ёй. З аднаго боку пупырычкі, з другога. Плошча такая кантакту будзе вялікая і будзем так даволі доўга церці, пераварочваць аднім бачком, другім бачком, пакуль усе гэтыя штукі не шчэпяцца паміж сабой вельмі добра. Можна нават вось так рабіць і рукамі, і плёначкай адначасова, пакуль не шчэпяцца добра ўсе нашыя валакенцы. Калі пены мыльнай будзе ўжо зашмат, яе можна зняць акуратненька, вось так прыгладзіць і працягваць далей на ўжо больш такім сухім кавалачку, каб пена не замінала. Калі ўжо дастаткова моцна трымаюцца валакенцы, можна прамакнуць сухой сурветачкаю і пакласці абсохнуць мылка. Вось